Боже, прыйдзі мне на дапамогу, Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Упадем на твар с покорой, слезы скрухи проливайма, каб суддя наш милосердный отхилил свой гнев и кару. Часто, Ойче наймилейший, мы Тебе грехами крыўдзім, Пане, змилуйся над нами, покажи свою ласкавость. О Створитель наш и Избавца, силы дай своему народу, оживи помкненни наши, каб жыццём Тебе хвалили. Захавай от зла и бедаў, помножай добро и ласку, каб Табе нам спадабацца, ужо цяпер і назаўсёды. Богу Тройцы Найсвяцейшай будзе слава і падзяка за збаўленне плён і ласку, што спасланы ў час пакуты. Амен. Правіца Пана учинила цуд, правіца Пана узвысила мяне. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі Яго міласэрнасць. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажа цяпер дом Аарона, навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажуть тыя, хто баіцца Пана, навекі міласэрнасць Ягоная. З уціску я паклікаў Пана, Пан выслухаў і вызваліў мяне. Пан са мною, я не буду баяцца, што можа мне зрабіць чалавек. Пан са мною, Ён моя дапамога. Я буду глядзець з пагардаю на ворагаў маіх. Лепш ускладаць надзею на Пана, чым спадзявацца на чалавека. Лепш ускладаць надзею на Пана, чым спадзявацца на вяльможаў. Усе язычнікі акружылі мяне, але імем Пана я іх знішчыў. Яны абступілі мяне, але імем Пана я іх знішчыў. Яны акружылі мяне быццам пчолы і пагаслі, як агонь у цернях. Бо імем Пана я іх знішчыў. Моцна штурхнулі мяне, каб я упаў, але Пан падтрымаў мяне. Пан моц моя і песня, Ён стаў маім збаўленнем. Голас радасці і збаўлення ў шатрах праведнікаў. Правіца Пана чыніць цуды, правіца Пана ўзнялася высока, правіца Пана чыніць цуды. Не памру, але жыць буду і абвяшчаць справы Пана. Моцна пакараў мяне Пан, але на смерць не выдаў. Адчыніце мне брамы справядлівасці
Я увайду их и буду прославлять Пана. Вось брамы Пана, справядлівыя ўвойдуць у іх. Слаўлю Цябе, бо Ты мяне пачуў і стаў маім збаўленнем. Камень адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў так, і дзіўна гэта ў вачах нашых. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. О Пане, збаў, о Пане, паспрыяй. Благословленных Ты ідзе ў імя Пана. Благословляем вас з дому Пана. Пан ёсць Богам, і Ён асвятліў нас. Зрабіце урачыстую працэсію з галінкамі да самых рагоў алтара. Ты, мой Бог, буду славіць Цябе. Божа мой, буду звялічваць Цябе. Дзякуйце Пану, бо Ён добры, бо навекі Яго міласэрнасць. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Правіца Пана ўчыніла цуд, правіца Пана ўзвысіла мяне. Заспяваем гімн трох юнакоў, якія спявалі ў вогненнай печы, славячы Пана. Благословлены Ты, Пане, Бог айцоў нашых, праслаўлены і ўзвялічаны навекі. Благословленае святое імя славы Тваёй, хвалебнае і ўзвялічанае навекі. Благословлены Ты ў святыні Тваёй святой славы, праслаўлены і ўзвялічаны навекі. Благословлены Ты на троне Твайго валадарства, праслаўлены і ўзвялічаны навекі. Благословлены Ты, які бачыш глыбіні, які сядзіш на херувімах, хвалебны і ўзвялічаны навекі. Благословлены Ты на скляпенні неба, хвалебны і ўзвялічаны навекі. Благословляйце Пана ўсе творы ягоныя, хваліце і ўзвялічвайце Яго навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Заспяваем гімн трох юнакоў, якія спявалі ў вогненнай печы, славячы Пана. Хваліце Пана на небасхіле моцы Ягонай. Хваліце Бога ў Яго святыні, хваліце Яго на небасхіле моцы Ягонай. Хваліце Яго за Яго магутныя справы, хваліце Яго за бязмежную веліч Ягоную, хваліце Яго гукам трубы, хваліце Яго на арфе і гуслях,
Хваліце Яго бубнам і танцам, хваліце Яго на струнах і флейце, хваліце Яго на мілагучных цымбалах, хваліце Яго на цымбалах звонкіх. Усё, што дыхае, няхай хваліць Пана. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Хваліце Пана на небасхіле моцы Ягонай. Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце, бо святы гэты дзень для Пана нашага. Не смуткуйце, бо радасць у Пану – гэта моц вашая. Хрысте, Сыне Бога жывога, змілуйся над намі. Хрысте, Сыне Бога жывога, змілуйся над намі. Ты цярпеў за нашыя злачынствы, змілуйся над намі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Хрысте, Сыне Бога жывога, змілуйся над намі. Вось голас з воблака сказаў: гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухайце. Благаслаўлёны Пан Бог Ізраэля, бо наведаў і адкупіў народ свой і ўзняў моц збаўлення для нас у доме Давіда слугі свайго, як абвясціў спрадвеку вуснамі сваіх святых прарокаў, што збавіць нас ад ворагаў нашых і ад рук усіх, хто нас ненавідзіць, каб праявіць міласэрнасць да айцоў нашых і нагадаць пра святы запавет свой, прысягу, якую даў Абрагаму айцу нашаму, дасць нам, каб выбаўленыя з рук ворагаў мы без страху служылі яму, в святасці і справядлівасці перад ім ва ўсе дні нашыя. А ты, дзіцятка, прарокам найвышэйшага будзеш названа, бо пойдзеш прад абліччам Пана падрыхтаваць шляхі яму, каб даць народу ягонаму пазнаць збаўленне праз адпушчэнне яго грахоў, дзякуючы сардэчнай міласэрнасці нашага Бога, у якой наведаў нас усход з вышыні, каб асвятліць тых, хто сядзіць у цемры і ў цені смяротным, каб накіраваць ногі нашыя на шлях спакою. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Вось голас з воблака сказаў: гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухайце. Праслаўляем Бога, чыя дабрыня – гэта бясконцы скарб, і праз Езуса Хрыста, які заўсёды жыве, каб заступацца за нас, узносім да Бога свае просьбы. Запалі ў нас агонь Тваёй любові, запалі ў нас агонь Тваёй любові. Божа міласэрны, учыні, каб мы сёння перапоўніліся ўчынкамі любові і каб усе скаштавалі нашай дабрыні.
Запалі ў нас агонь Тваёй любові. Падчас патопу Ты ўратаваў Ноя пры дапамозе каўчэга. Уратуй катэхуменаў праз купель хросту. Запалі ў нас агонь Тваёй любові. Дай нам насычацца не толькі хлебам, але кожным словам, што выходзіць з Тваіх вуснаў. Запалі ў нас агонь Тваёй любові. Дапамажы нам сунімаць усялякую нязгоду, каб мы цешыліся Тваім дарам спакою і любові. Запалі ў нас агонь Тваёй любові. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie uwodź nas u spokusu, ale zbaw nas od złego. Boże, Ty nakazał nam słuchać Twojego umilowanego Syna, ożywiaj prosim naszą wierę Twoim słowom, kab oczyściwszy wzrok duchowny, my mogli cieszyć się suzieraniem Twojej sławy. Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i wладарить u jedności Ducha Świętego, Bóg przez usie wieki wieczny ja. Amen. Niechaj Pan błogosławić nas, obronić od усялякага zła i dowiedzie do życia wiecznego. Amen.